У паляўнічай хатцы ў музеі гісторыі Гомля гульні 19 стагоддзя, жывыя карціны, касіны, рэдуты, кулігі, а перадусім танцы. Малавядомая шляхецкая Беларусь праз выкшталцоны баль вяртаецца да гатовых яе прыняць. А з культурай адпачынку шляхты гомельцаў пазнаёмілі ўдзельнікі віцебскага клубу культурна-гістарычнай рэканструкцыі «Паўночная вежа». Улетку, увесну і ў пачатку восені шляхта знаходзілася ў сваіх сядзібах на вёсках. І ўжо менавіта ў бальны сезон восенню зімой прыязджала ў горад. Тут ладзіла балі. Шляхецкі баль прайшоў з нагоды святкавання 200-годдзя сядзібы Румянцева, Крушэўскіх, Лісоўскіх і Галынскіх, паляўнічая хатка. Клуб культурна-гістарычнай рэканструкцыі «Паўночная вежа» ад 2007 года вывучае танцы эпохі сярэднявечча, адраджэння ды 19 стагоддзя, самых простых і вясёлых, ды адаптуе старажытную танцавальную культуру да сучасных традыцыяў. Клуб рэгулярна праводзіць танцавальныя майстар-класы, аднаўляе гістарычныя гульні і строі 19 стагоддзя, імкнучыся да гістарычнай аб'ектыўнасці. А дэвіз «Паўночнай вежы» танчыць могуць усе, асабліва калі крыху навучацца.